Вялікдзень – самае вялікае хрысціянскае свята. У гэты дзень мы адзначаем перамогу Езуса Хрыста над смерцю. Усе парафіі Віцебскай дыяцэзіі старанна рыхтаваліся да гэтага свята. Парафія Езуса Міласэрнага ў Віцебску не выключэннем. Акрамя духоўнай падрыхтоўкі вернікаў, неабходна было паклапаціцца пра ўнутранае ўбранства святыні. Касцёл Езуса Міласэрнага ў Віцебску з'яўляецца катедрай. Таму ва ўсім, што тычыцца літургіі, ён мусіць даваць прыклад іншым парафіяльным супольнасцям. В этом году я бы сказал, что эти свята есть в моем разумении, в моем отчувании, какие-то особливые. Потому что как пробуш этой парафии я убачил и так хочу дать такую высокую оценку людям. Люди идут к Богу. Это есть, конечно, процесс вельми длинный. Это есть процесс трудный, тяжкий. Потребует много терпения. Ale, однако, процесс есть. И бачим успехи на этом шляху. И, конечно, мне, как księdza, jak пробушча, парафія это вельми радует. Падчас вялікага тыдня ў Віцебску прайшла прэс-канферэнцыя біскупа Олега Буткевіча. Журналісты сустрэліся з пастарам дыяцэзіі. Яго эксцэленцыя распавёў пра планы і звярнуўся са словамі і віншавання да вернікаў. У воскресенні нашага збаўцы Езуса Христа гэта падзея, якую цяжка пераацаніць і якая мае дачыненне да жыцця кожнага чалавека. Перамога Христа над смерцю і грахом ёсць таксама перамогай і кожнага чалавека, калі мы маем адкрытае сэрца і добрую волю прыняць Христа як свайго збаўцу. Няхай гэтыя велікодныя падзеі, якія мы з вамі перажываем, стануцца для нас крыніцай супакою, міласэрнасці і прабачэння. Всё тое, што прынёс нам, уваскрасаючы да вечнага жыцця, Христос. Гэта тыя якасці, якія сёння мы так з вами патрабуем у нашым жыцці. Гэта тыя якасці, якіх сёння асаблівым чынам патрабуе свет. Бо калі людзі не навучацца жыць у згодзе, калі у асяроддзі ў грамадстве не будзе любові і ўзаемнага прабачэння, то, напэўна, чалавеку пагражае небяспека. Каб яе пазбегнуць, маем вярнуцца да нашых каранёў. Тых каранёў, якія свае крыніцы чэрпаюць у збаўчай ахвяры Езуса Христа. Няхай гэта вялікае свята, якое сёння з вами перажываем, напоўніць вашыя сэрцы тым супакоем, з якім уваскросла Христос прыйшоў да сваіх апосталаў. Няхай гэты супакой, радасць і ўзаемная любоў напаўняе кожны ваш дом, кожнае сэрца і будзе удзелам кожнага, хто мае адкрытае сэрца на любоў Бога і любоў іншага чалавека. Усяго самага найлепшага са святам. Христос уваскрос. Сёлета, дзякуючы плённаму супрацоўніцтву парафіі Езуса Міласэрнага і тэлекампаніі «Віцебск» адбылася трансляцыя пасхальнай вігіліі для вернікаў Віцебска. Духавенства і парафіяне старанна рыхтаваліся да гэтага моманту. Каталіцкі касцёл азначае вялікае свята – Воскресенне Езуса Христа. Мы святкуем перамогу нашага владара над смерцю, над злом, над грахом і хочам быць саўдзельнікамі гэтай перамогі. Пагэтаму вернікі сёння прыйдуць у касцёл на святую імшу, на пасхальную вігілію, каб разам са сваім біскупам Олегам Буткевічам, біскупам Віцебскім, святкаваць гэтае вялікае свята. Ale trzeba być wielmi внимательным, каб не потерять главного смысла того, что происходит. Мы каждый день переживаем святую имшу. Это момент, когда Иисус приходит, чтобы нас избавить, когда дать нам новое житие. А я так думаю, что именно переживание Пасхи, так бы заново усведомление себе этой великой таямницы. На пачатку святой імшы біскуп Олег асвяціў агонь, ад якога запаліў пасхал велікодную свечку. Яна сімвалізуе нам Езуса Христа, які з'яўляецца святлом, сонцам на нашай жыццёвай дарозе. Пасля ўрачыстага спеву экзультэта вернікі выслухалі Божае слова. Біскуп Олег Буткевіч прамовіў казанне да вернікаў.
Іерарх нагадаў, што хрысціянская вера мацуецца на ісціне пра ўваскрэсенне Езуса Хрыста. Ён заклікаў прысутных адчыніць дзверы свайго жыцця Хрысту і быць яго сапраўднымі вучнямі. Каб наноў свае сэрцы раз'ясніць гэтым Божым святлом. Падчас літургіі пасхальнай вігіліі біскуп Алег асвяціў ваду і заклікаў вернікаў аднавіць свае абяцанні Хрысту. З запаленымі свечкамі ў руках прысутныя адказвалі на пытанні біскупа і вызнавалі Ты сваю веру. выракаешся сатаны галоўнай прычыны граху. Пастар дыяцэзіі акрапіў святой вадой усіх вернікаў на ўспамін іх уласнага хрусту. Кульмінацыя кожнай святой імшы – гэта з'яўленне на алтары цела і крыві Хрыста. У малітоўнай еднасці з прысутнымі святарамі біскуп прамовіў словы кансекрацыі. Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Напрыканцы пасхальнай вігіліі біскуп Алег Буткевіч асвяціў стравы на велікодны стол, жадаючы вернікам радаснага святкавання ўваскрэсення Езуса Хрыста. Любое свята напаўняе чалавека радасцю і супакоем, асабліва калі гэтае свята рэлігійнае. Свята Вялікадня мае вялікае значэнне для кожнага верніка, таму што дае надзею на вечнае жыццё. Няхай жа гэтая вера і гэтая надзея дапамагаюць нам быць сапраўднымі сведкамі Хрыстовага ўваскрэсення.